Род людскі не злічыць вякоў, свой узрост ён згадкамі мерае, ад навалы з усіх бакоў Беларусь засланялася вераю. Спакон вякоў у беларусаў вера неад'емная частка жыцця. Яна не патрабуе доказаў, навуковых фактаў, не патрабуе растлумачэнняў, яна проста існуе, і яе не знішчыць, не схаваць. Яна ёсць як паветра і як прамень сонечнага святла. І ў самыя цяжкія моманты нашай гісторыі менавіта вера дапамагала выжыць і не страціць чалавечую годнасць. Як непахісны сімвал веры узвышаецца над старадаўнім мястэчкам касцёл на Свяцейшай Троіцы у аграгарадку Войстам Смаргонскага раёна. У мястэчку Ушакова, пад такой назвай раней упамінаўся аграгарадок, першы касцёл быў заснаваны ў 1440 годзе і асвечаны пад тытулам святога Юрыя. У гэты час уладальнікам мястэчка быў пан Вайдзіла. Ён і заснаваў на свае сродкі каталіцкую парафію. Аднак галоўным фундатарам войстамскай плябаніі лічыўся Стэфан Андрушковіч Ятаголдавіч Радзівіл, які, не маючы нашчадкаў, у 1491 годзе надзяліў касцёл зямлёю, халопамі і вёскамі. У 16 стагоддзі, як і многія іншыя каталіцкія святыні Смаргоншчыны, касцёл святога Юрыя быў ператвораны ў кальвінскі збор. Па іншых звестках, страціў толькі частку зямельных уладанняў на карысць рэфарматараў. З другой паловы 17 стагоддзя храм у Войстаме зноў узгадваецца як дзеючы касцёл. Старажытная святыня была знішчана ў сярэдзіне 17 стагоддзя падчас руска-польскай вайны. Адбудаваў храм тагачасны плябан Барталамей Панасевіч у 1674 годзе. Апошні драўляны храм быў узведзены ў 18 стагоддзі ў цэнтры мястэчка намаганнямі ксяндза Яна Твардоўскага. Гэта была дзвюхвежавая трохнававая базіліка з трансэптам, інтэр'ер якой упрыгожвалі 10 алтароў. Трох'ярусныя чацверыковыя вежы увенчваліся барокавымі купаламі. Уваход на касцельную тэрыторыю, абгароджаную бутавым мурам, пазначала трох'ярусная магутная брама-званіца. Пры касцёле дзейнічалі школка для дзяцей і шпіталь як прытулак для старых. Драўляны касцёл згарэў падчас Першай сусветнай вайны. Сёння на тым месцы, дзе стаяў касцёл, узвышаецца крыж. Функцыю парафіяльнай святыні ўзяла на сябе часовая драўляная капліца, пастаўленая ў заходняй частцы касцельнага ўчастка. У 20-е гады 20-го стагоддзя на сродкі парафіян пачалі ўзводзіць велічны цагляны касцёл у стылі мадэрн на высокім цокалі з бутавага каменю. Усімі работамі кіраваў віленскі інжынер Галубовіч. Але хуткае будаўніцтва было не пад сілу невялікай парафіі, а потым Другая сусветная вайна і наступныя за ёю дзесяцігоддзі атэізму так і не далі завяршыць пачатае. Як павінен быў выглядаць храм, вядома толькі па малюнках і чарцяжах. У 1980-е гады, калі святыню вярнулі парафіянам, будаўніцтва прадоўжылася. Аднак храм атрымаўся не такім, якім ён быў задуманы архітэктарамі. Галоўны фасад так і не скончаны. Войстамскі касцёл на Свяцейшай Троіцы вырашаны прамавугольным аб'ёмам, накрытым двухсхільным дахам з вальмай над алтарнай часткай. Галоўны фасад вылучаны двух'яруснай шатровай вежачкай і фланкіраваны рэлізамі са ступеньчатымі атыкамі. Сцены рытмічна раскрапаваны вялікімі арачнымі аконнымі праёмамі і лапаткамі ў прасценках. Зальны інтэр'ер дастаткова шырокі. Шырокая зала, 18 метраў, перакрыта драўляным цыліндрычным скляпеннем з імітацыяй падпружаных арак, якія нясуць магутныя пілоны з распалубкамі над арачнымі вокнамі. Алтарная частка і хоры адкрываюцца ў залу шырокімі аркамі. У галоўным алтары касцёла змешчаны абраз Маці Божай Вастрабрамскай. Святая Панна Марыя,
Зяеш у вострай браме ты яснай зоркай, карону з промнем іскрыстых маеш і цешыш люд свой у долі горкай. Нам лечыш раны душы, прычыны ўсіх нашых скрухаў адводзіш дзейна. Аздоба ўсіх алтароў айчыны і тых, хто кліча цябе. Надзея. Касцёлу ў Войстаме пашанцавала. Тут не было зернесховішча, не было майстэрні па рамонце трактароў, і ён дзейнічаў ва ўсе часы. Нават быў час, калі ў касцёле не было святара, і тады парафіяне самі ўтрымлівалі храм і даглядалі яго. Больш за 570 год сёння в Войстамскай парафіі. Аб гэтым сведчыць памятны камень на касцельным двары. Дрэнная тая дарога, якая не вядзе да храма. Навошта яна патрэбная? Тут наша гісторыя. Тут нашы карані. Тут напеўная родная мова. Тут жывём мы.